У Салігорскай раённай цэнтральнай бібліятэцы адбылося сапраўднае свята чытання. Там прайшла сустрэча з беларускай пісьменніцай, якая піша кнігі на роднай мове, Ірынай Фроловай. Яна не толькі пісьменніца, але і перакладчык, аўтар лірычных вершаў. Заўсёды вельмі рада прыняць такое запрашэнне. Гэта паездка не першая. Прыязджаю сюды, такі цёплы прыём, дзякую вялікі і гімназіі, і бібліятэкарам. Прыязджаю сюды як да сябе дамоў. Мінулы раз мы ездзілі нават у Старобін, у бібліятэчку. Пра яе расказвала з такім асаблівым цяплом. Па-першае, будынак, па-другое, якія там працуюць бібліятэкары, якія дзеці, як гэта ўсё слухаецца. Як быццам бы акунулася ў сваё такое сапраўднае дзяцінства. Разам з вучнямі Інна Фролова чытала ўрыўкі сваіх новых кніг «До, ре, мі, фа, соль, ля, мяу», «Самы лепшы дзень» і «Залатыя рыбкі». Яшчэ яны адгадвалі загадкі, складалі гісторыі і вершы, а таксама юныя салігарчане атрымалі аўтограф пісьменніцы. І ўсё гэта на роднай мове. Акрамя таго, кнігі беларускай пісьменніцы Інны Фроловай цяпер ёсць і ў Салігорскай бібліятэцы.